тишу смутку обдимала, на яким канав Бог син, на яким канав Бог син, дідай Бог його проткнути, на високий криш покути. Он пайшов за всіх один, он пайшов за всіх один, як сутішить маті муки, на яє святыя руки, сына кров стякає з ран, сына кров стякає з ран, маті з-пад крижа святого, розпали любов до Бога, Бога Сина йом наш Пан, Бога Сина йом наш Пан. Криш збавлення, криш одини, де прибитий був безвинний, як ягнятка найтішейший, наш Збавитель наймилейший. З древа збавцы кров стякає, наші грахи змиває. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Пані, не даляй ад мяне дапамогі сваёй, паспяшы бараніць мяне, бо я чарвяк, а не чалавек, ганьба сярод людзей і пагарда народа. Распачынам, дарагія браты і сёстры, святую імшу ў суботу, у 5-га тыдня Вялікага посту. Як заўсёды традыцыйна, кожнай суботы прыходзям да падножжа Маці Божай, каб прасіць яе заступніцтва ў нашым жыцці, у нашых справах жыццёвых, у нашых інтэнцыях. Таксама папрасіць праз яе заступніцтва прабачэння за нашыя грахі, якімі мы абразілі аблічча Бога. Гэтая святая мша адпраўляецца ў інтэнцыі, з якімі мы прыходзім на гэтую святую мшу складковую, усе тыя просьбы і інтэнцыі, якія скрытыя ў нашых сэрцах, а таксама молімся аб падзякі Маці Божай Пану Богу за шчаслівую аперацыю, за добрых урачэй, з просьбай аб дальнейшай апецы Божай, заступніцтва Маці Божай, аб ласцы здароўя і усялякіх патрэбных ласк для Марыі Умецкай. А цяпер станем у праўдзе і вызнаем, што мы з'яўляемся грэшнымі і слабымі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбанням. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры,
помолиться за мяне, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, да усіх одроджених у Христі, учені вибраним родом і королівським святарством, дай нам жадання і сил исполнять Твоє заповіді, каб народ покликаний до вічного життя, об'єднував одна віра у серці і у святим служенні. Проспана нашого Ісуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе во владарицю у єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вечные. Читання книги пророка Езехіеля. Так каже пан Бог: «Вось я возьму сынов Израиля з народов, між якими розійшлися, і зберу їх одусюль, і приведу їх до землі їх, і зроблю їх одним народом на землі, на горах Израиля. І один король буде королем над ими усіми, і вони більше не будуть двома народами, і більше не будуть поділены на два королевства, і уже не будуть опоганивать себе своими идолами, ни придотою своей, ни проступками своими. Я вызволю их з усіх їхніх поселищів, де вони грошили, і очищу їх. І вони будуть моїм народом, а я буду їх Богом. Слуга мой Давид буде королем над ими, і один пастир буде над ими усіми. І вони будуть поступати поводле моїх законів, і накази мої будуть заховувати і виконувати. І будуть жити на землі, яку я дав слузі моєму, Якубу, на якої жили батьки ваші. Там будуть жити вони і діти їхні, і діти дітей їх навеки. А Давид, слуга мой, буде проводаром їх назавсьоди, і заключу з ими заповедь спокою. Це буде вічний заповедь з ими. Я умацую їх і помножу, і поставлю мою святиню сирот їх навеки. Жилье моє буде сирот їх, я буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. Доведаются народи, що я, Пан, освячаю Ізраїль, коли моя святиня буде сирот їх назавсьоди. Це Слово Боже. Он збераже нас, як свой статок пастир. Он збераже нас, як свой статок пастир. Слухайте, народы, слова Пана, обвешайте на далеких выспах и кажите, кто рассеял Израиль, то избере його, і буде берегчи його, як пастух свой статок. Он збераже нас, як свой статок пастир. Бо Пан откупив Якуба, уратовав з руки мацнейшого, чим ён. І яни прийдуть і будуть співати на вишенях Сіону, і
схиляться до добротаў Пана. Пан збераже нас, як свой статок пастыр. Тады дзяўчына будзе весяліцца у танцы, і юнакі разам са старымі. Я змяню іх плач на радасць, суцешу іх і развесялю пасля смутку. Пан збераже нас, як свой статок пастыр. Хвала Тобі, Слово Божие, хвала Тобі, Слово Божие. Откиньте от себе усі грехи ваші, кажа Пан, і створите у собі новое серце і новий дух. Хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тобі, Пане. У той час многие з юдеїв, які прийшли до Марії і бачили, що учинив Єсус, повірили у Його. А некоторые з їх пішли до фарисеїв і розказали їм, що зробив Єсус. Тоді першосвятари і фарисеї собрали високую раду і сказали, що нам робити, бо этот чоловік робить шмат судов. Коли покинем його так, то всі повірять у його, і прийдуть римляне, і знищать місце наше і наш город. А один з їх, Каяфа, який був у той год першосвятаром, сказав їм: «Ви нічого не розумієте і не думаєте, що корисней, каб вам один чоловік помер за людей, чим каб увесь народ загинув. А сказав він гэта не від самого себе, але будучи у той год першосвятаром, пророчив, що Єсус помре за народ, і не тільки за народ, але і за тоє, каб розсіяних дітей Божих собрать у одно. З гэтага дня вирішили забити його. Тому Єсус уже больш не ходив відкрито між юдеїв, але одійшов оттуль у околиці каля пустині, у город, який називався Ефраїм, і там заставався з учнями. Наближалася юдейська Пасха, і многие з усієї країни прийшли у Єрусалим перед Пасхою, каб очиститься. І вони шукали Єсуса, і, стоячи у святині, казали один одному: «Як вам здається, хіба не прийде Йон на свята?» А першосвятари і фарисеї загадали кожному, хто довідається, де Йон, донести, каб можна було схопити його. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Умиловану Христе Пану, брати і сестри, у сьогоднішній апошній день перед Великим Тижнем, перед неділею Пальмовою, ми чуємо сьогодні у Євангелії
перад гістарычны прысуд Пана Езуса. Гэта здарылася значна раней, чым Пан Езус паўстаў перад судом у Вялікую Пятніцу. Перад судом гэта адбылося адразу пасля ўваскрашэння яго сябра Лазара. Габрэі, якія прысутнічалі на гэтай цудоўнай падзеі, яны паверылі у Езуса Хрыста, а пазней перадалі гэтую вестку святарам і фарысеям. Таму неаднакладна было склікана пасяджэнне першасвятароў і фарысеяў і кніжнікаў, каб разглядзець гэтае пытанне. Што нам рабіць, калі гэты чалавек робіць шмат знакаў? Калі пакінем яго, то ўсе паверуць у яго, і мы страцім нашую вартасць, нашую ўладу, як тыя, хто павінен вучыць, як тыя, хто можа поўніць паслугу першасвятара і вучонага. Безумоўна, мы чулі, што Каяфа, які быў тады першасвятаром, прамовіў прарочыя словы, якія запісаны на старонках Євангелля. Лепш для нас, каб адзін чалавек памёр за народ, каб не загінуў увесь народ. І гэта паспрыяла таму, каб усіх рассеяных дзяцей Божых сабраць у адно. І нягледзячы на тое, што Езус вучыў аб Пану Богу, рабіў цуды, размнажэнне хлеба, а тым больш уваскрашэнне Лазара, нягледзячы на тое, што габрэі, яны ўбачылі ў Езусе гэтага Месію праз яго месіянскія знакі, яны вырашылі забіць яго. Са слоў першасвятара яны робяць багаслоўскую выснову, каб Езус памёр за яўрэйскі народ і за ўсё чалавецтва. Жыццё і смерць Пана Езуса паклікалі пачатак для новага запавету, які Бог заключыў са сваім народам выбраным. Так, праз гэта споўніліся месіянскія абвяшчэнні, якое змяшчаецца ва ў сённяшнім урыўку з кнігі прарока Эзехіэля. Гэта было выканана ў Пану Езусе, які як нашчадак дому Давіда і адначасова адзінародны Сын Божы усталяваў вечны запавет праз сваю кроў, які запавет ніколі не будзе парушаны і не парушаецца. Таксама, мае дарагія браты і сёстры, гэты год для нас вельмі важны, бо таксама час Вялікага посту, які мы перажывалі і перажываем, мы ідзем разам з надзеяй. Няхай сённяшняе разважанне над гэтым Божым словам дапаможа нам умацаваць усведамленне таго, што ў Езусе Хрысце
Мы з'яўляемся сведкамі новага часу, у якім Бог стварае ўсё новае. А гэта значыць, што як мы пілігрымы надзеі, мы маем удзел у надзеі Хрыста, які аддаў сваё жыццё на крыжы і якога Бог уваскрасіў на трэці дзень. Таксама трэба сабе усвядоміць раз і назаўсёды, што Езус – гэта наша любоў і наша надзея, які уваскрос і жыве у валадарыць у сваёй хвале. Праз Езуса Христа, які пастаянна заступаецца за нас, просім Бога о патрэбных для нас ласк. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у гэты час Вялікага посту яны аднавілі сваё рэлігійнае жыццё праз малітву і добрыя ўчынкі. Цябе просім. Молімся за тэолагаў і настаўнікаў веры, каб яны з любоўю пераказвалі Божаму люду вучэнне Хрыста. Цябе просім. Молімся за людзей, якія жывуць у граху, каб яны даверыліся Божай міласэрнасці і паядналіся з Хрыстом. Цябе просім. Молімся за памерлых, каб абмытыя крывёю Хрыста яны увайшлі ў радасць вечнага жыцця. Цябе просім. Памолімся ва ўсіх нашых інтэнцыях, з якімі мы сёння прыходзім да Маці Божай, каб праз яе заступніцтва Бог адарыў нас усялякімі патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы з верай і любоўю прынялі Хрыста, прысутнага ў Эўхарыстыі. Цябе просім. Узглянь, Пане, заслугі Твайго Сына і спашлі люду, які Цябе просіць, ласку збаўлення душы і цела. Праз Хрыста Пана нашага. Амин. Бачиш, Єзус канає, больш немає сила, кров святая стякає з надарваних жилах. О, злые люди, что вы наробили, своего вы Пана грехами забили. О, злые люди, что вы наробили, своего вы Пана грехами забили. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Милосердний Боже, прийми ласкаво, як приємне Табір наше остримання, нехай оно нас очистить,
каб мы стали годными Твоей ласки, досягнули обяцанного Тобою вечного збавления. Праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюду Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче всемагутны вечны Божа, Ты праз муку Твайго Сына даў збаўленне усяму свету, які, дзякуючы за ласку адкуплення, праслаўляе Тваю веліч, бо на крыжы адбыўся суд над грахамі свету і зазяла моц Христа укрыжаванага. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Хосанна на вершинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых паўстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця, келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыні нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых,
якія паснулі ў надзею на воскрешэнне, і пра ўсіх, хто Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло обличчя Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужили удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Панной Марыяй, все святым Юзефом и Бранником, со святыми апостолами и усими святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалили, прославляли Цябе, праз Сына Твайго, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Ойче наш, который есть в небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво сопокою дні наші, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованные от усілякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Помолимся. Всемогутный Боже, Ты умацовываешь нас наисвятейшим телом и кровью Твоего Сына. Покорно Тебе просим, дай нам уделу Твоим божским житті, праз Христа Пана нашего. Дякуємо всім за супольную молитву. Припоминаю, что завтра у нас неделя пальмовая, або муки Пана, освячение пальм, вербачек будет на кожной святой и мши о године 8, 10, 12, 17 и 19. Після благословлення ще помолимся перед образом Маті Божої. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Gwiazdo śliczna wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Maryjo, Matko Pani Jasnogórska, Ty swoim życiem dałeś wzór postawy człowieka wobec Boga. Wiara ukierunkowała Ciebie na wyłączną służbę Jemu. W świątyni w Nazarecie i pod krzyżem byłeś najlepszą matką. Taką jesteś dziś i dla nas. W tych modlitwach wypraszasz nam siłę do dźwigania krzyżów naszych życiowych. Boże, które zawsze pocieszasz cierpiących, usłysz dziś naszą wdzięczną modlitwę za otrzymane łaski przez przyczynę Maryi. Będziemy powtarzać: dzięki Ci składamy, Maryjo, dzięki Ci składamy, Maryjo, że dałeś światu Jezusa, naszego Zbawiciela, że jesteś z nami w dniach cierpieniach i doświadczeniach, że wstawiasz się nieustannie za nami, za to, że pomagasz odnaleźć nam Jezusa, że jesteś z nami w tym cudownym wizerunku, że pobudzasz nas do znoszenia trudów w Duchu Bożym. Dziękujemy Ci, nasza Matko, że stałeś pod krzyżem Jezusa i orędowałeś się za nami. Dziękujemy Ci, że i dziś spoglądasz na nas z tego cudownego obrazu i nam pomagasz. Matko najlepsza, stawiaj się za tymi, którzy dziś odbywają swoją drogę krzyżową i Ciebie proszą o pociechę. Będziemy powtarzać: bądź przy nas, Matko, w modlitwie ufnej i wytrwałej, w walce z egoizmem i samolubstwem, w unikaniu okazji i przyznanie się do grzechu,
w pomocy potrzebującym, w trosce o życie Bogiem na co dzień, w samotności i opuszczeniu, w przebaczeniu krzywd i uraz, we wszystkich naszych myślach i czynach. Panie Jezu Chryste, Ty byłeś posłuszny woli Ojca aż do śmierci krzyżowej. Spraw, aby za przyczyną Matki Bożej, naszej Pani Jasnogórskiej, by Twoja ofiara nie była dla nas daremna. Jak również modlimy się w tych prośbach i intencjach, z którymi my dziś przychodzimy do Twego obrazu, jak podzięka Matce Bożej za szczęśliwą operację i za dobrych uraczej, z prośbą об дальнейszej opiece Matki Bożej, łasce zdrowia i wszelakich potrzebnych łask Bożych dla Maryi Umieckiej. Po Twoją obronę Jasnogórska, Maryja Pani Jasnogórska, Maryja Pani Jasnogórska, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Помазані, поклондайми Марії, чисте серце Божей Матце, даруй ми, ах, даруй ми, чисте серце Божей Матце, даруй ми, ах, даруй ми. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.